100, а можа 500 год таму захацеў сабе гэты камень каваль, ганак умацаваць. 20 чалавек ледзь пагрузілі камень на драбіны вялізныя, 6 коней з цяжкасцю дацягнулі іх паравах, але потым стала па начах здавацца кавалю, што камень з ім размаўляе, просіць вярнуць назад. Страціў сон каваль, перасталі справы яго ладзіцца, як раней, змучыўся ён ушчэнт. Ад злосці падхапіў ён валун, закінуў яго адзін на калёсы. Лёгка імчаў конь камень назад. Так і вярнуўся на сваё месца. І больш з таго часу ніхто не адважыўся чапаць яго. Больш за 2000 гадоў гэтаму камяню. Згодна з паданняў, сам Гасподзь, калі спускаўся на зямлю, станавіўся на яго. Да гэтага часу сляды Божыя на ім засталіся. За 1000 кіламетраў сюды едуць людзі на паклон яму, папрасіць сілы, здароўя і дабрабыту жыццёвага. Праз гэтыя мясціны ляжаў шлях Ефрасіні Полацкай у Іерусалім. Паломніцтва было пешае, не па вадзе. Па 30 кіламетраў у дзень па пыльных дарогах пераадолела прападобнае, каб пакланіцца труне Гасподняй. Каля маляўнічага возера спынілася на прывал святая, адпачыць і апаласнуць свой плашч ад пылу дарожнага. З таго часу і пайшла назва месца гэтага – Плешчаніцы, другі па велічыні населены пункт Лагойшчыны. Не толькі рукатворныя рэліквіі шануюцца людзьмі на Лагойшчыне і лічацца святымі. У сасновым лесе вёскі Ніўкі стаяла сасна святая. Было гэта ў часы, калі на месцы Лагойшчыны шумелі дрымучыя лясы, вадзіліся ў іх самыя розныя звяры і птушкі. Многіх з іх ужо даўно няма, а напамінамі пра іх засталіся толькі назвы вёсак. Паблізу ад сучаснай вёскі Заазер'я узвышаўся палац магната, які вельмі ж моцна любіў паляванне. Даведаўся неяк пан, што на вакольных лясах жыве незвычайнай прыгажосці птушка. 7 дзён шукаў ён гэтую птушку, пакуль не ўбачыў, націснуў паляўнічы на курок. Ад радасці спачатку не заўважыў, што адначасова з птушкай адразу знік і палац яго. Доўга стаяў разгублены паляўнічы на беразе возера, потым падышоў да воднай гладзі і скочыў у яе разам са сваёй стрэльбаю і з сумкай паляўнічаю, і з птушкаю забітаю. Чуткі пра незвычайны выпадак разляцеліся далёка за межы Лагойшчыны. Кажуць, што на месца, дзе магнат застрэліў птушку, праязджаў вялікі духоўны ўладыка і асвяціў яго.
З таго часу ў народзе сасну, дзе сядзела жар-птушка, пачалі называць святой. Прыходзяць сюды людзі да святой крыніцы. І кажуць, хто апаласнецца ў ёй, ад усіх хваробаў пазбавіцца і не зведае больш немачы. Лагойскі край, зямля бацькоў, святая памяць землякоў, што сэрцу болі трэба, мне гэта крылы надае, узрушвае гады мае, нясе мяне да неба.